так вядецца. Вядецца ад веку, што здаровы, нават самых даўгіх, скінем з дому і бібліятэку, дзе чакае нас мудрасць кніг. Міхась Болсун нарадзіўся 23 лютага 1942 года у вёсцы Балсуны Чачэрскага района. Скончыў палескую сярэднюю школу, потым аддзяленне журналістыкі Мінскай вышэйшай партыйнай школы. З 1965 года працаваў журналістам. Займаў розныя пасады ў рэдакцыі Чачэрскай раённай газеты, узначальваў калектыў Будакашалёўскай раёнкі. Доўгі час працаваў старшым рэдактарам і загадчыкам аддзела Гомельскага абласнога тэлерадыёаб'яднання. Праца падарыла мне шмат сустрэч з добрымі людзьмі. Я аб'ездзіў практычна ўсю Гомельшчыну і ўздоўж і ўшыркі. Падарыла шмат сустрэч з цікавымі людзьмі. Было, што і не вельмі цікавымі, калі разбіраў нейкія скаргі. А ўвогуле, гэты перыяд я лічу такім самым плённым у журналісцкім плане. І сёння вспамінаю самым добрым словам тых калег, з якімі працаваў. Вершы Міхась Болсун пачаў пісаць яшчэ школьнікам. Галоўныя тэмы творчасці – Вялікая айчынная вайна, Чарнобыльская катастрофа, прырода роднай Чачэршчыны. Пад яго аўтарствам выйшлі некалькі паэтычных зборнікаў, а таксама кніга журналісцкіх артыкулаў «Чачэрскі след у навуцы», прысвечаная 855-годдзю раённага цэнтра.